Шаноўныя калегі, мы працягваем нашу працу, і дазвольце, я хацеў бы прадставіць слова для прэзентацыі маладому, але ўжо вельмі таленавітаму і вядомаму даследчыку, яшчэ студэнту гістарычнага факультэта Белдзяржуніверсітэта, але ўжо і бібліятэкару Цэнтральнай навуковай бібліятэкі імя Якуба Коласа Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі Аляксандру Андрэевічу Паршанкову. І якраз яго даклад працягвае матывы папярэдніх выступоўцаў. Завецца ён «Матывы дзейнасці ўсходнеславянскіх кнігапісцаў 11-16 стагоддзяў да пастаноўкі пытання». Калі ласка. Добры дзень, шаноўныя ўдзельнікі канферэнцыі. Мяне завуць Аляксандр Паршанкоў, і сёння я прадстаўляю свой даклад «Матывы дзейнасці ўсходнеславянскіх кнігапісцаў у 11-16 стагоддзях да пастаноўкі пытання». Вывучэнне матываў і матывацыі дзейнасці індывіда адкрывае шырокія перспектывы даследавання індывідуальнай і калектыўнай свядомасці, мыслення, пачуццяў, уяўленняў і чаканняў асобных сацыяльных асяродкаў, дзейнасці, вопыта і паводзін людзей і груп у спецыфічных гістарычных абставінах. Яшчэ ў 19 стагоддзі вучоныя, якія даследавалі спадчыну старажытнарускіх кнігапісцаў, пачалі задавацца пытаннем аб матывах і матывацыях іх дзейнасці. Так, напрыклад, Іван Някрасаў вылучыў наступныя прычыны, што стымулявалі кнігапісцаў да напісання жыцій: даручэнні з боку калектыва манастыра, апасенне памерці з-за непаслушэнства, выкананне абета, імкненне да захавання памяці пра святых. Назіранні Някрасава датычацца матываў дзейнасці кнігапісцаў-аўтараў, якія стваралі і ўласныя тэксты, а не толькі перапісвалі чужыя. Аднак такіх кнігапісцаў было вельмі мала. Тэма аб матывах і матывацыях дзейнасці кнігапісцаў так і не знайшла належнага раскрыцця ў гістарыяграфіі. Можна паспрабаваць вылучыць і папярэдне класіфікаваць матывы дзейнасці перапісчыкаў кірылічных кодэксаў 11-16 стагоддзя, грунтуючыся на дадзеных, якія змешчаны ў калафонах кніг. У іх кнігапісцы часта прама паведамлялі аб тым, што іх зацікавіла ці прымусіла ўзяцца за працу. Такія матывы можна падзяліць на дзве умоўныя групы: знешнія і унутраныя. Пад знешнімі матывамі трэба разумець тыя, якія выкліканы ў асноўным абставінамі, якія не залежалі ад кнігапісцаў. Да знешніх адносяцца наступныя матывы. Даручэнні вышэйшага кіраўніцтва. Кнігі перапісваліся повелением, замышлением, похотением, благословением, хотением вышэйстаячых асоб. Напрыклад, адзін кодэкс написан бысть повелением раба Божия владыцы Иоанна. Заказы. Списано бысть повелением Андрея Федорова сына, напоминание своей души. Выкарыстанне аднолькавых дзеяслоўных формаў, напрыклад, повелением, яшчэ не з'яўляецца сведчаннем пра аднолькавасць сітуацый. Падаецца, гэта толькі элемент самапрыніжальнага топасу кнігапісцаў. Наступны варыянт: заахвочанне з боку калектыва манастыра, просьбы манахаў. Патрэбы прыхода, замена старых кніг, калі перапісчыкам быў святар гэтага прыхода. Ну і, напрыклад, грашовая неабходнасць. Унутраныя ж матывы, звязаныя ў асноўным з духоўнымі патрэбамі чалавека, фарміруюцца з тых пабуджальных прычын, якія залежаць ад самога кнігапісца, ягонага светаадчування, патрэб і жаданняў. Унутранымі матывамі можна назваць: першае — жаданне напісаць кнігу ў славу Господа Бога, Святой Троіцы, Багародзіцы ці нейкага святога. Книги сие в честь Господеви. 2. Імкненне атрымаць выратаванне пасля смерці. Книги сие сабе на спасение. 3. Надзею на ачышчэнне ад грахоў, дзякуючы малітвам чытачоў. И меня сподобляйте, и у Бога испрошайте оставление множеству моего окаянства грехом. 4. Надзею на захаванне памяці па сваёй душы. Не створи мя забвена. 5. Перакананне, што перапіска кніг — гэта ахвяра Богу. 6. Апасенне схаваць талант, які даецца Богам. Ну і 7. Уласнае жаданне кнігапісца стварыць кнігу «Сие желанное мною». Відавочна, што кнігапісцы маглі кіравацца адначасова знешнімі і ўнутранымі матывамі і дэклараваць гэта. Маглі ўвогуле не паведамляць аб сваіх матывах. Адным з храналагічна першых быў такі матыў, як даручэнне з боку вышэйшага кіраўніцтва. Звесткі аб ім сустракаюцца ўжо ў ранніх кодэксах. У калафонах кніг 11-14 стагоддзяў дастаткова часта паведамляецца аб унутраных матывах. У 15 стагоддзі павялічваецца колькасць згадак аб знешніх матывах, загадах, прымусах да перапісвання кніг. Многія перапісчыкі, асабліва наўгародскія, падкрэслівалі, што кніга створана павяленнем іерархаў царквы. Асобна трэба вылучыць матыў, які стане больш пашыраным у 16 стагоддзі. Адным з першых яго агучыў кнігапісец Мацвей X. У 1507 годзе ён стварыў свой дзесятаглаў, і ў калафоне «О написавшем книги сия» ён растлумачыў прычыны, якія пабудзілі яго ўзяцца за справу. Мацвей указвае, што стварыў гэты кодэкс на памяць сваёй душы і сваіх родителей. Перапіска становіцца вельмі важнай справай для кнігапісца, бо ён апасаецца схаваць талант, дадзены яму Богам. Такі матыў з рукапісаў паступова патрапляе ў друкаваныя кнігі і актыўна выкарыстоўваецца першадрукарамі Вялікага Княства Літоўскага і Маскоўскай дзяржавы. Пра гэты матыў і увогуле пра выкарыстанне прытчы пра таленты у кнігапіснай традыцыі я падрыхтаваў асобную публікацыю, якая павінна ў хуткім часе выйсці. Усе матывы, якія тут прыводзяцца, указаны ў тэкстах рукапісных кніг самімі перапісчыкамі. Азнаямленне з імі не можа не выклікаць шэраг пытанняў. Ці з'яўляюцца заяўленыя матывы літаратурнымі шаблонамі альбо яны адлюстроўваюць рэальныя ўяўленні кнігапісцаў? Ці існавалі нейкія схаваныя матывы, якія замоўчваліся кнігапісцамі, а калі існавалі, то якія і чаму яны замоўчваліся? Адказаць на гэтае пытанне можна пры ўмове, у прыватнасці, больш пільнай увагі не столькі да практык, колькі традыцый стварэння рукапісных кніг, да тых знешніх і ўнутраных імпульсаў, якія змянялі гэтыя традыцыі, да формы вынікаў узаемадзеяння перапісчыкаў са свецкім асяроддзем грамадства. Зразумела, што крыніцай для даследавання матывацыі кнігапісцаў могуць быць не толькі калафоны, але іншыя пісцовыя запісы, летапісы і асабліва тэксты жыцій. Нават частковае аднаўленне поўнай схемы матывацыі усходнеславянскіх кнігапісцаў у 11-16 стагоддзях магчыма толькі пры ўмове адыходу ад стэрэатыпаў і грунтоўнай рэканструкцыі асобы кнігапісца ў цэлым, што, спадзяюся, яшчэ наперадзе. Дзякуй за ўвагу. Дзякуй вялікі, Александр Андреевич. Сапраўды грунтоўнае выступленне, што тут казаць. Я бачу, ёсць каментары, ёсць цікавасць да вашых прац. Заўжды вельмі прыемна вас бачыць у сценах нашай бібліятэкі і на жывых сустрэчах падчас, у тым ліку, навуковых форумаў. Сёння ў некалькі такой нетрадыцыйнай форме мы папрацавалі, ва ўдаленым рэжыме, але гэта якраз вельмі добра таксама. Упэўнены, што гэта паслужыць новым формам камунікацыі. Дай Бог нам усім тут плёну, і будзем працягваць сваю працу. Развагі вашы вартыя навукоўцаў ужо з вялікім стажам, таму упэўнены, што аналіз кніжнай традыцыі на беларускіх і ўсходнеславянскіх шырэй землях, ён будзе вамі працягнуты.